Гэта праграма «Вяскоўцы» і з вамі Марыя Дзекан. Беспрывязнае ўтрыманне жывёл, свабодны доступ да ежы і добры мікраклімат. У гаспадарцы Вядрэнская агра Чашнікскага раёна пасля капітальнага рамонту адкрылі мадэрнізаваны цялятнік. Падобных аб'ектаў у Віцебскай вобласці налічваецца каля 25. Механізаваныя кармараздатчыкі, аўтапаілкі з падагрэвам, штучная вентыляцыя і глыбокая падсцілка. Работнікі гаспадаркі Вядрэнская агра жартаўліва называюць новае памяшканне палацам для рагуляў. Аднак усяго 4 месяцы таму тут была звычайная пляцоўка з кармавымі сталамі і лёгкімі сценамі. Хозяйство нуждалось в таком телятнике. Тут в основном все механизировано. Навозоудаление при помощи нашей энергонасыщенной техники можем минимально востребовать людской труд. У абноўленым цялятніку працуюць усяго 2 механізатары. Без мадэрнізацыі прыйшлося б задзейнічаць у 4 разы больш. Прагрэсіўныя пераўтварэнні работнікі гаспадаркі ўжо паспелі ацаніць. До этого мне надо было проходить, это смотреть, чистить, убирать. Сейчас намного проще это. Я говорю, он проезжает, он уже готовый корм привозит. То есть на месте уже приготавливается, привозит готовый корм, раздается, а я уже подкидываю. А раньше надо было это все вручную, практически все разложить. У новым цялятніку жывёлам комфортна, утульна і прасторна. Памяшканне разлічана на 200 кароў. Зімаваць тут будуць аднагадовыя цяляты і маладыя рагулі. Сейчас на этой стороне 50, на этой 70. Вот 200, я думаю, что 200 тут мы еще сюда добавим. Еще голов 40-50 мы сюда еще добавим. Ну вот будет сколько, да, если 50, 100 и тут 60, 160. Для мадэрнізацыі цялятніка спатрэбілася больш за 400 000 рублёў. Каля 80 000 на будаўнічыя матэрыялы выдзелілі з раённага бюджэту. Работнікі гаспадаркі упэўнены, прагрэсіўныя пераўтварэнні вартыя ўкладанняў, а выніку доўга чакаць не прыйдзецца. Для содержания, выращивания и вообще здоровья животных, вот именно такие помещения, это перспектива. И есть у нас еще планы, у нас отделение второе есть, это Антополье. И там сделать небольшую модернизацию, может, своими силами даже. Попробуем. Сделать помещение по такой же схеме. Для Чашніцкага раёна вядрэнскі цялятнік незвычайны аб'ект. Аналагаў яму ў рэгіёне няма. Аднак гэта толькі пытанне часу. На данный момент у нас идет реконструкция и строительство в Иванске Агро. Будет запускаться доильный зал. Также в Проземле Агро ведется реконструкция и строительство под молодняк, что обеспечим тоже дополнительные скотоместа. И также введен в эксплуатацию в дворе труда Агро телятник на 100 голов. Не адстаюць ад тэхналагічнага прагрэсу і бешанковіцкія аграрыі. У ліку перадавікоў сельгаспрадпрыемства Свіціна. Гаспадарка спецыялізуецца на вытворчасці малака. Летась 96% прадукцыі рэалізавалі класам экстра. Выручаныя сродкі стараюцца накіроўваць на мадэрнізацыю старых ферм. Літаральна за 10 дзён узвялі новае памяшканне для ўтрымання маладняку на 50 галоў. Чыста, суха і комфортна. Працаваць стала адно задавальненне, заўважае Людмила Падрэс. Это надо и любовь к животным же. Надо знать, як каля цяленку походить, як его напоить, як накормить. Не так просто, что же накормить. Надо, цяленок цяліўся, надо в течение часа его напоить молозивым. Дырэктар прадпрыемства Свіціна Людмила Мамойка ў сельскай гаспадарцы больш за 40 гадоў. Вопытны кіраўнік адзначае, за гэты час умовы працы аграрыяў змяніліся кардынальна. Сейчас прошла техника. Техника на сегодня корма раздает, вы видите, кормораздатчик. Смешивание кормов. Все более раньше кормились одним видом корма, будь то щенаж или силос, а сейчас все смешивается. Вот. То, что необходимо
то, что необходимо животному. Сейчас необходимо соблюдение у каждого механизатора, который задействован на кормораздатчике, работает, имеется маршрутная карта, во сколько он должен провести корм корове. Они уже привыкли, часы, распорядок дня. Мікалай Дарожка – адзін з самых вопытных працаўнікоў гаспадаркі Свіціна. Прыйшоў сюды адразу пасля арміі, пачынаў трактарыстам, а потым, як і яго брат, працягнуў сямейную дынастыю жывёлаводаў. Лічыць, што дысцыпліна і парадак галоўнае ў гэтай прафесіі. Інакш нельга. Ферму, брыгадзірам якой працуе Мікалай Уладзіміравіч, рэканструявалі летась за ўласныя сродкі прадпрыемства. Зараз на ўзбраенні ў работнікаў сучасныя тэхналогіі. Увесь працэс кармлення жывёлы аўтаматызаваны, а значыць, можна дабівацца высокіх надояў. Удой молока по 25 литров на голову. Вот это моя мечта. Накормишь скот, будет молоко, не накормишь, ничего не получишь. Ну и, соответственно, доярка. Надоить молока, вот, раздать концентраты вовремя и норму на голову, сколько там положено. Вот это будет результат. Павышэнне надояў – мэта, да якой імкнецца і філіял «Маяк Ушацкі» полацкага камбіната хлебапрадуктаў. На днях тут адкрылі сучасны цэх па вырошчванні маладняку. Прасторны, светлы, сучасны. Новы цялятнік ужо абжываюць 3,5 сотні рагуляў. У хуткім часе прыбудзе яшчэ 5000. Яны будуць знаходзіцца на бяспрывязным утрыманні круглы год. Тут находятся и наши телочки, и с района. Собираем молодняк, телки, выращиваем, тут осеменяем. Ну и будем на телей потом немножко себе оставлять, часть, сколько нам надо будет остальное, с хозяйства, которое в районе находится. Для таго, каб пакінуты будынак ператварыўся ў сучасны цялятнік, спатрэбіўся 1 год і 1 мільён рублёў. Рэканструкцыю зрабілі сіламі полацкага аграпрамысловага аб'яднання, у склад якога ўваходзіць прадпрыемства. Замянілі дах, залілі выгульныя пляцоўкі і кармавы стол. Механізаваная кармараздача, сучасная вентыляцыя і сістэма асвятлення. У дапамогу жывёлаводам тэхналагічныя навінкі. У іх ліку сістэма выяўлення актыўнасці жывёл. За станам рагуляў у розных фазах сочаць разумныя ашыйнікі. Здесь выявляется как кормление, руминация, отдых коровы, прыжки и активность. За счет этих вот качеств и выявляется алгоритм активности коровы, что дает осеменатору вовремя осеменить животное. Новы цэх па вырошчванні маладняку ў Маяку Ушацкім паказвае, як на справе рэалізуецца праграма развіцця аграпрамысловага комплексу на пяцігодку. Гэта адзначыў старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў падчас адкрыцця мадэрнізаванага аб'екта. Прежде чем модернизировать старое помещение, конечно же, мы для себя разрабатывали тот проект, исходя из объективных реалий. Чтобы объект в итоге получился дешевый, чтобы он был удобный в эксплуатации, и самое главное, чтобы животные, которые будут находиться на данном помещении, они чувствовали себя комфортно для того, чтобы получить максимальную продуктивность. Вот, в принципе, на этом объекте мы и показали, что получилось. По сути, получилось все то, что мы и хотели реализовать. Галоўнае прызначэнне новага аб'екта – павышэнне прадуктыўнасці дойнага статка. За 3 гады яго плануюць цалкам абнавіць ва ўсім Ушацкім раёне. Гэта дазволіць павялічыць штогадовы надой амаль у 2 разы – з 4000 кілаграмаў ад каровы да 7. Сегодня телка должна до момента ввода в основное стадо, она должна получить в среднем где-то 630-650 грамм среднесуточного привеса. Для того и делаются такие помещения, что свежий воздух, глубокая подстилка, технология соблюдения всего регламента выращивания телок по рационам, контроль взвешивания, роста, как идет, и плодотворное осеменение. Зараз на комплексе утрымліваюцца 3000 галоў буйной рагатай жывёлы. У бліжэйшую пяцігодку гаспадарку чакаюць сур'ёзныя пераўтварэнні. У наступным годзе побач з цялятнікам рэканструюць каранцінны блок на 200 галоў. Там навічкі будуць адаптавацца да новых умоў.
У перспектыве і рамонт 10 бычнікаў, дзе зараз адкормліваюць 2000 бычкоў. Каб павысіць рэнтабельнасць, прадпрыемства перапрафілююць на вытворчасць малака. Малочную прадукцыю будуць пастаўляць на полацкі малочны камбінат, а мяса, якое філіял таксама будзе вырабляць, на міёрскі мясакамбінат. Такім чынам прадпрыемства стане кропкай росту і сыравіннай базай для полацкага аграпрамысловага аб'яднання. Аўтаматызацыя вытворчасці, тэхналагічная дысцыпліна і, як вынік, устойлівыя прывагі і павышэнне надояў. Гэта верны шлях да павышэння эканамічнай эфектыўнасці сельгаспрадпрыемстваў. Таму кіраўніцтва вобласці зараз надае пільную увагу мадэрнізацыі жывёлагадоўчых аб'ектаў. Аграрии Витебщины на себя взяли достаточно серьезные обязательства в течение 5 лет осовременить производственно-техническую базу для содержания животных. Это обновить наши комплексы подкорму крупнорогатого скота, свинокомплексы, молочно-товарные фермы. Вот у нас 5 лет для того, чтобы привести в порядок данное производственное помещение и для того, чтобы увеличить и продуктивность, и, соответственно, валовое производство продукции, и этим самым создать условия для полной загрузки нашей перерабатывающей промышленности. Тэхналагічнае пераабсталяванне жывёлагадоўчай галіны Віцебшчыны вядзецца ў 2 кірунках. Для дасягнення хуткага эфекту з мінімальнымі фінансавымі выдаткамі у рэгіёне рэалізуецца праграма мадэрнізацыі старых ферм па спрошчаным механізме. Другі вектар – будаўніцтва новых высокатэхналагічных комплексаў. Гэта праца на перспектыву, неабходная для фарміравання галіны з заўтрашняга дня. Акрамя станоўчага эканамічнага эфекту, маштабнае фармаціраванне аграпрамысловага комплексу значна палепшыць умовы працы спецыялістаў, што ў сваю чаргу будзе садзейнічаць павышэнню прадуктыўнасці і прэстыжу аграрнай працы.